Усім привітання! У ефірі школьний медіа-центр «Профі». Сёння пятница, а значит час рубрики. Кожная пятница родное свое. Лето уже на порозе, и нам трэба нешта моднае, стыльнае і зручнае. Мы адпраўляемся ў першы нацыянальны гандлёвы дом, каб знайсці ўборы для розных выпадкаў. На пляж. Для прогулок по городе. І, вядома, для вечарынкі. Марк Фармель – гэта менавіта той бренд, дзе прадстаўлены вялікі выбар тавараў, ад адзення да б'юці-аксесуараў. Натуральные тканины, стильные решения, адметная белорусская якость и, что вельмі важно, доступный кошт. Дарэчы, бренд Марк Фармель існуе ўжо больш за 25 гадоў і за гэты час паспеў заваяваць сэрцы многіх, дзякуючы якасці і разнастайнасці свайго асартыменту. У першым нацыянальным самыя крутыя селфі-прымерачныя з люстэркамі да самай падлогі. Мы знайшлі вельмі прыгожыя ўборы для лета. Не згубіце і вы свой шанец абнавіць гардэроб. Стварайце свае вобразы гэтым летам разам з Марк Фармель. Давярайце нашаму роднаму, Беларускаму!